14 кастрычніка праваслаўныя хрысціяне ўзгадваюць падзеі сярэдзіны 10 стагоддзя, калі святому Андрэю Юродзіваму і яго вучню Епіфану з'явіўся вобраз пакрова Божай Маці. Сталіцу старажытнай Візантыі тады аблажылі полчышчы варвараў. Адзіным прытулкам жыхароў стаў храм, дзе людзі ў малітве прасілі ў Бога збаўлення. Пасля дзівоснага з'яўлення Божай Маці, якая пакрыла покрывам хрысціян, тым самым надзяліла іх сіламі, варвараў удалося перамагчы. Свята знамянуе перамогу веры і малітвы. На пакроў веруючыя звяртаюцца з просьбамі да Божай Маці, просяць абараніць іх ад няшчасця і небяспекі. А незамужнія дзяўчыны просяць шчаслівага шлюбу. З гэтым святам звязана і шмат народных традыцый. Пакроў лічыцца пачаткам зімы, і земляробы убіраюць увесь ураджай з палёў. Могуць быць замаразкі. У гэты перыяд імкнуцца адгуляць і вяселле. Лічыцца, што сямейнае жыццё будзе шчаслівым і доўгім.